I give you my heart. Ты знаешь, что это But the белорусское? very next day you give it away. Да, Юля очень красивый поэт, она хочет вам You напомнить. set me from tears, I give you the storm and the special. Вітаю вас, шановне господарство. Привіт. Я новий на цьому каналі. Женя, не глядячи на те, що ти новий, ти все ж таки заснувальник. Всіх вас, сябри, вітаємо, і ми всі з вами знаходимося на, увага, лепшым новым канале Ютуба беларускага «Падабайцы». І гэта ўжо, гэты год можна занесці ўжо ў актыў. Так, з калядамі надыходзячымі, калі ласка, святкуйце з намі, слухайце ці глядзіце, што мы тут будзем рабіць. А мы яшчэ і самі не ведаем, таму інтрыга ёсць. Юля хочет напомнить своим красивым пением, что она певица, и что вы можете скачать все ее песни вообще на Apple, на Spotify, везде. Мы команда. Я толькі зараз зразумеў, што Женя не быў у гэтым кадры некалькі год, 3 гады, і нават пасля такога перапынку прыйшоў на здымкі з пахмілоса. Ой, прывітанне. Бачце, Рад але- бачыць табе. Зараз каляди і Раство. Вось, падаецца, мы ўсё павінны ведаць пра Новы год, пра каляды, а вось цікава, што там будуць за пытанні. Давайте паглядзім. Окей, поехали. Олеся. Такая молодая тут. Ну все, гэта понятно. Адразу. Афанасьева. На 100% Афанасьева, там подача была «Сбудет», вот это «Сбудется». Вокально гэта можа быць і Інна Афанасьева, і Олеся, бо гэта Так, такі. Паплаўскую мы адмітаем. Не яе стыль, падаецца. Но мне падаецца, і не яе, як гэта, тысячу, я не ведаю. Яе голас? Не, Ну так. яе. Які твой варыянт? Я спадзяваюся, што гэта Алеся. Ой, я спадзяюся, што гэта не Алеся, таму што стары такі запіс для Алесі, ведаеш? Гэта больш падобна на Інну Афанасьеву. Алеся, мне падаецца... 100% не Ядвіга Паплаўская. Не, 100% не Ядвіга Паплаўская, зусім такі, у яе мягчэй голас. Разумееш, я уяўляю сцэну, Так. на якой ёсць Алеся, яе бацька, і вось ён яе прывёў туды і запісвае на гэтыя свае грамафоны. Блін, а што спявае ўвогуле Інна Афанасьева? Якія ёсць хіты? Жемчугам, белая река. Я буду. Але, она? так, у Інны больш такі, яшчэ больш высокі, і большы дыяпазон, мне падаецца. А Алеся так, ну, пяе, добра пяе, і так заўсёды. Я лечу, что ей тут годов 15. Просто Не? супер маленькая. Так, Афанасьева. Ну што, даверышся? Да? Інна Афанасьева. Я бы сказаў, што Алеся. Але я не ведаю, акрамя «Птицы мои, птицы, хранят меня пока». Не, водные песни. Да, пра птушак там не было нічога, але давай Алесю. Давай, Тыкнем. Алеся наш адказ. Казачной веселкой у зимовых высях. Бачиш, перше ось було правильно. Олеся, Женя, прости, калі ласка! Гэта называецца... Гэта пытанне не пра музыку, а пра поп-культуру. Вітаю. Добре, першая ёсць. Ну зараз паляцім. А чуть она тут так хорошо поет. Чаму я палічыў, што гэта Алеся? Я заўсёды памятаў, што калі яе песні паказвалі па тэлебачанні, я думаў, чаму яна існуе на тэлебачанні. Яна нейкая нязграбная, голас не вельмі прыемны. Чаму яна там ёсць? А потым я зразумеў, што А потым яна зразумеў, дачка. чаму. Слухай, ну я не згодны... Ну, ладно, можа, яна і не зграбная, але яна даволі харызматычная, і яе голас пазнавальны, сказаў я пасля таго, як не пазнаў Алесю. У 2018 годзе навагодняя ёлка каля палаца спорту ў Мінску ўвайшла ў лік самых прыгожых у Еўропе. Якое месца яна заняла? Просто у неба. Блін, ну тут мы будзем ужо гадаць. Якая у тебе любимая лічба? Не глядзі туды. 7. У мяне 9, насамрэч. Першае пытанне, хто складальнік гэтага лісту? Ну, я думаю, што не беларус, таму што тут няма варыянта Не. першае.
Давай шукати подказки. Мені подобається, що у Європі. Ми все ще у Європі? Я пам'ятаю гэтыя навіны, але я таксама памятаю, што ў мяне было такое вось гэтае, ну, падаецца, знаеш, у Еўропе ёлкі ўсе такія, так, Мері Крісмас, все такое прыгожае. Наша такая тэхналагічная была, прыгожая, але нічога такога. Калі б гэта быў, напрыклад, беларускае тэлебачанне, Так. яно, верагодна, магло казаць, што наша зорка ўваходзіць у 16 найпрыгажэйшых ёлак. Займае там 15 место. Так. Ну я за 9, ну давай 6, як хочеш. Ну, я за 6, але Дель- давай 9. Делегую. А ці можа быць хоць нейкая логіка у нашым адказе на гэтае пытанне? Їх було 16, як і Калі гэта вам дапаможа. Было 16. Добре. То бок, твої думки у вірному накірунку. Давай 9. 9. 9. 9. Окей, 15? 15. 15. Вітаю. Ура! Ну, Молодец. Юля все раскусила, разгадала. Трэба было б гэта не казаць нам. Таму што другая думка ў мяне была, ну, усе будуць складаць спіс з 10 пазіцый. Ага. І 15 там увогуле не можа быць. Навошта ты сказала, што іх там 16? Подманула. На гербе якога населенага пункта прысутнічае ялінка. Ялінка. Ну, хойники. Не? Хойнікі. Чаму? Ну, глядзі, таму што гэта Гомельская вобласць, ну, то бок там па лесе нібыта, можа павінна быць шмат лясоў. І ў мяне чамусьці вось ёсць нейкая асацыяцыя То бок ялінка, Сасновы Бор і хвойнікі. Ельск нічога не падказвае. Ну, таксама ёсць, да. У каментарах пішыце, што вам больш нагадвае слова ялінка, хойнікі ці Ельск, бляха, я. Сасновы Бор. Ты ведаеш аб такой мясціне ўвогуле? Мне падаецца, што іх будзе 30 ці 40 у Беларусі сасновых бароў. Ну, я ў тым сэнсе, што наўрад у Сасновым Боры ёсць уласная геральдыка. Нейкі замок. ну вось Што трэба гэта, ведаць, де што гэта? трэба ведаць, дзе ён стаіць. Беларускія гербы вельмі вось, розных гарадоў вельмі прыгожыя. Я неяк глядзела, такія ўжо цікавыя. У хойніках, мне падаецца, павінны быць панкі нейкія на гербе. Панкі? Ну. Блін, Ельск, а дзе гэта горад знаходзіцца, ты ведаеш? Не. Але ведаеш, як па-польскі ёлкі? Не знаю. Хуінкі. Не. Да? Так? Так. То бок, у горада Хуінкі мог быць такі герб. А ў хойнікаў я сумняваюся, шчыра кажучы, а Ельск я нават не ведаю такое Ельск. Ну, давай зараз я Давай ты. откажу, што гэта хойники. Я за Єльськ, ну хай буде хой. Так я тоже за Ельск. Ельск вот выглядае так, нібыта мы павінны выбраць яго. Нібыта такі возьми мяне. Гэта я Ельск. Ну, хойнікі тады. Давай хойнікі, добра. Ну хай будуць хойнікі. Чаго? Каляды, вось табе падарунак ад мяне, хойнікі. Да рэчы, адтуль дастаткова вядомы беларускі футбольны трэнер Віктор Гончаренко. Хойнікі. Ну що, давай, все, хутка, Єльськ. Ельск. Все. Я не ведаю, як ти гэта робіш, але гэта цікава. Я пойду в казино пасля гэтай гульні. Ну клас, вось мы крышечку дазналіся пра беларускія гербы. Гэта група «Цягні». Цягні штурхай. Это я з температурой 40. Як завецца гэты гурт? Цягні штурхай. Кавер, на якую песню выконваў гурт «Цяні талкай» у навагоднюю ноч 2016. Чамусьці ў гэтым кліпе група «Цяні штурхай» нагадвае таке нізкі скрыльшчыка. А можа быць бай-бай, тыпу Новы год, типа стары, там, бывай, бай-бай. Можа, ў гэтым быў таксама сэнс? Ты шукаеш сэнс на тэлеканале АНТ.
Насамрэч, я здымаў гэты навагодні ноч на ОНТ. Я быў прадзюсарам. І непасрэдна гэты кліп здымаў таксама. Дарэчы, працаваў, напэўна, ну, ва ўсіх дзяржаўных тэлеканалах, ну, типа СТБ, там, БТ. Вось мне да Гранд-слэма прапагандыста не хапіла толькі АНТ. Ну вось. І- А так ведаў бы, бай-бай там Так или... ведаў бы. Цяпер зразумела, чаму Саша сказаў, што мне адно пытанне вельмі падабаецца. Гэта ці не толькі гурт «Цягні штурхай» Цягні штурхай. з песні «Everybody». Клышэўскі или як такі танец каленю рабіў. Вы спрабуй так напець песню Everybody, вось гэтую, і вось каленямі. Everybody, ну не, гэта не той танец. NSYNC. Ну, карацей, гэта Backstreet Boys. Ти ж не удзел Everybody. у даўнім відэа гэтага гурта. Ну так, так было. Усё, бачу. Шутки на 300. Рухат тазом. Калі вы не зразумелі яшчэ. Рухай тазом. Не, прабач, але гэты крэатыў АНТ я бы не смог. Вельмі адгадаць. глыбока. Ну давайте, памідоры у мяне ўсе. Цудоўна. Дарэчы, было вельмі цікава. Мы рыхтавалі з Максом Соколам і рэжысёрам Сашам Потапавым доўга гэты праект. І мы там нейкія крэатыўныя назвы прыдумлялі, і ў выніку нам канал кажа, называцца будзе «Чудо-шоу». Але мне не сорамна за гэты праект. Быў класны, цёплы Новы год. Ось гэта быў час, калі мы кожны тыдзень хадзілі на тэлебачанне, як на працу. Як З добра, што я гэтага- гэтага нічога не памятаю. Вось зусім не памятаю гэтага года. Канешне, мой любімы тады быў кліп з Карпанавым, дзе ён салат гатаваў. Агурец, О, гэта я морковка, памятаю. лучок, горошек, яйца і там што-то. Ты сочинял свою Калі выйшаў рэкламны ролик, поздравляет фірма модам. Ох, гэта вельмі складанае пытанне. Опа! Олды тут? Чацвёрты. О, ну, самый ранний уже. Хотя нет, да. А может, 2000? Ну яна з малаком мацеры, але нарадзіўся я ў 90-м. Рождеством и Новым годом поздравляет фирма Модум. Поздравляет фирма Модум. 97-м. Калі ніхто не падпіваў, кэнселіце яго ў каментарах. У першую чаргу трэба ўбраць адсюль варыянт 2004-2005. Надто поздно. 2004, да. Давай, я так сам. Хотя, може, і 2000. Сколько нам год было? Ну, мне было 3-4. Я вось памятаю, што я была яшчэ маленькая. Яна ўжо была культавая. Яна была, так, кожны Новы год, але я не памятаю, наколькі маленькая. Гэты джингл зрабілі проста таму, што ў той час былі вельмі модныя джинглы рэкламныя, якіх зараз не робяць, напрыклад. А тады гэта было супермоднае, і яны на хвалі гэтай хайпу тады няма было. Але ведаеш, 2004 і 2005 гэта росквет тэлевізійнай рэкламы. Я думаю, 2004, Лера. Так. Гэта першае, што мне прыйшло ў галаву. Давай. 4-5 год. Ці была фірма Модум у 96-м годзе? Вось такое пытанне. У Беларусі магла яна быць, таму што ў Беларусі нічога не было да 94-го года. Пасля з'явілася ўсё, фірма Модум. Добра. Я вось сумняваюся паміж першым і другім варыянтам. Давай за другі. З другім? За другі. Ну давай. 99-й, Давай. 2000. Няхай гэта будзе твоя Інна Афанасьева. Другі варыянт. Давай абярем вось 99-й. Давай. Я пагаджаюся. Гэты 99-2000. Рождеством и Новым годом поздравляет фирма Модум. Поздравляет фирма Модум. Другі. Блин, Женя. Обожаю играть с Женей. Яны зрабілі гэта, каб у міленіум увайці ў гісторыю. Так, у линолеум. Працуем далей. Вітаю. Ну, окей. let's go. Ну, гэта лепшы джингл на 100%. На другім месцы «Эх, лагуна, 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 покорила меня навсегда». Што гэта Да. такое было? Напэўна, баня. Не, это салон мебели.
Не, гэта баня. Колькі разоў гучыць слова «каляда» у песні песняроў «каляда». А ты ведаешь, как такое? Ой, калядушки. Блины, ладочки, ой, люли-люли, блины, ладочки. Ой, калядушки, ви хутчэй. Ой, люлі-люлі, ви хутчэй. Другім напячэм бліноў мы з дражэй. Карацей, толькі ў прыспевах. А ў прыспеве што пяецца? Коляда, коляда, коляда. 4. Каляда, каляда. 5 разоў пяецца ў прыспеве. То бок нам павінна знайсці лічбу кратную 5. А може потім... Потым яны скарацілі нешта? Ці падоўжы. Апошні прыспеў. Каляда. Так. Колькі? 4? Каляда. У адным 4. 4. І, ну, падаецца, можа быць ці 4 прыспеўкі, А ці... я, можа, напрыканцы могуць 2 разы, напрыклад, паўтарыць. 8 разоў. Припев у колькі адным. разоў ідзе? 8. Плюс Нам трэба 8 плюс 8. палічыць, колькі было прыпеў. Я лічу, што 3? 20. До холеры, я думаю. 4. Думаю, просто максимально. По класікі 3 куплеты. 2 припевы. Припев у сярэдзіне, то бок гэта, я думаю, там паўтаралася по аднаму разу, то бок гэта будзе 8. Так, і яшчэ... І яшчэ напрыканцы можа быць 2, І, напрыклад, напрыклад. разам, ці 3 можа быць. Ну, Ну, калі 2, то гэта 8, 16. 16, добре. Добре, давайте 16. Давай, 24. 24. Не здольны нічога казаць. 20, так 20. Все, логика была правильная. Ну, Одну там коляду крыху пропустили. не долечили, да. Высокосный год был, там мы пропустили. Так я її співала, і от я її забула. Добре Александр питання. не толькі експерт у музыцы, Але не але Олесь. яшчэ ў матэматыцы. Крышачку. Быў у Алімпіядзе ў 5 класе. Фільм кінастудыі «Беларусьфільм» з якой назвай існуе? Вересень, Не. нешта летний павінна быць. Ну, нібито ліпень такий. Альбом травень, май, може быць. Ну, типу, май, гэта ж такая весна, ці ліпень. Ну, нібыта. Лагічна, што ў ліпені, так? Што гэта такі самы цёплы месяц тых, што мы маем. Мне здаецца, я ведаю, што ў ліпені. Ліпень гэта сярэдзіна лета. То бок гэта максімальны такі антаганізм да Новага года. В липені 31. Ну, как Ну так. О, да. с 31 на 1, а тут с 31 липня на 1. Ну. Ну, это такое, у нас такая логика, разумеешь? А, фільм на русском. То бок «Новогодние приключения в июле». У арыгінале гучыць, так? Новогодние приключения в мае. Ну, По точно не российски новогодние звучит. приключения в сентябре. Ой, не, в новогодние приключения в Давай сентябре, это в выбирать школу липень. идут люди. Липень. Мне подобається Липень, липень, так само добре я гучить. погоджуся. Ну вось нібы паэтычны верасень, так? Так, Верасень? вересень. Верасень. Вересень. Ну, мы лічым, што ў ліпені. Е. Ну, мы не глядели. Ну што, сёння паглядзім? Абавязкова. Ну, я не глядзеў фільм, але мне ўжо цікава, як яны адаптавалі гэтую тэму пад другую сусветную вайну. Калі адзначаюць шодры вечар. Шчедрывачка. Прылецела ласцівачка. Это так само, до мяне пытанне павінна было быць. Я скончыла народны хор, это все, але ж, ну, калі едзеце, тады шодры вечар, не? Может быть, 6 студзеня, не? Ну, мне так Типу, само падаецца, ну, калі перад, вось Раздвом. гэтая вячэра. Там пасядзець туды-сюды. Ну, дакладна не 7 студзеня. Ты лічыш, што шчодры вечар гэта маў быць і раствол адначасовы, так? Але до хрысціянства. Ну, просто, это, конечно, у нас не гэтая рэлігія спачатку. Ну, так, окей. Думаеш, гэтыя даты супадаюць і ў паганстве, і ў хрысціянстве? Шодры вечар гэта ж рэлігійнае свята, так? Не светскае. Бо Ну, у нас же даюць тут, гэта. мы выходзім на тэлеканале «Спас», таму у нас тут толькі 2 варыянты. Насамрэч, я чамусьці думаў, што гэта такая адсылка да лета, але шчодры вечар, ён менавіта спраўляўся 31 снежня,
А по новому стылю гэта 13 студзеня, таму гэтае свята зрабілі старым новым годам. Карацей, я амаль упэўнены, што гэта 31 снежня. Ну ты просто Бачиш? дзень у дзень. А я думаю, может, перед. Ну, і я Вас- так. Ну и я так. 24 снежня, мне Да. здається. Ці? Альбо 6 студеня по Да, юліанському да. календарю. Так, давай. 31 снежня, язычскі славянскі Хэллоуін, шчодры вечар. Згодны? Згодно? Ого. Нічога не ведаем. Ура! А ведаеш, як яны хадзілі шчадраваць? С Рождеством і Новым годом. Калі зарплату далі, тады шчодры вечар. Ведаеш, тут так... Ну, слухай, по такой логіке 6-7, блін, можна і праблемы мець. А вот 13-го Ну, ўжо так. там камуналку заплаціў, нешта засталося, можна і пажыць. Ладно. А песні з якой назвай няма ў гурта Крамбамбуля? Калядная песня з калядамі. З Новым годом. Годом Новый год. І толькі адной няма, не існуе, так? З Новым годам альбо Новы год была у Z. Гэта 3 альбо 4 праект Вольскага. Я, до речі, не можу сказати, що я шмат ведаю песень, але у мене є одна з самих любимих песень гурта Крамбамбуля «Абсент». Боже, вона така кльова. Я памятаю некае такое шоу, нават кліп быў такі бюджэтны. Мне падаецца, ён называўся «З Новым годом». Ці Новы год. Блін, ну тут трэба будзе пальцем мне. Називати пісню з Новим годом, Ну, може, нібито, таку дивно, це- так банально, вельми банально. Ну, а Новий год? Гэта нібито про Ну, наступний Новий год, типу, а ти можеш там ніяку гэту історію шити. Ну так, Типу, гэта Новий нібито год, у не нас тут ось віншавання, такі а так. розпіли різні, да. Я б сама, коли писала песню, ты бы с Новым годом. Эти Новый год. Тупо. Вот колядная песня с колядами, думаю, А з есть. калядамі. Думаю, есть, хотите две. Ты придумываешь свои назвы своим песням. Ага. Так, у мяне ёсць з Новым годом. Наступную я назову Новый год. Женя выдал базу, как Новибанд придумывает свои песни. Ну, мне вось калядная песня так само падабаецца, гэта нібыта, ведаеш, нефармальны Ну да, і можна там нібыта, гісторыю дамаляваць. Ну, я там, назовем гэта калядная песня, гэта шлюбная песня, гэта такая-то песня, такой нібыта, ну, мне так само да. гэты варыянт Мені падабаецца. подобається колядна песня. Варіант. Так, Ну, обираем. добре, давай сидимося тут. Колядна песня. Глядзі, Давай. два варыянта з лічнікамі. Два варыянта пра Новы год. Таму мне здаецца, што песні з назвай з Новым годам не існуе. Ну, давай з Новым годам. І хай будзе падкавырка ў тым, што гэта другі праект Вольскага. Але можна падумаць з іншага боку, што Ліза аб'яднала калядную песню з Новым годам, з клічнікам і проста Новы год. І вырашыла павіншаваць з калядамі ўсіх. Можа і так. А наш варыянт? Наш варыянт з калядамі. Окей. І клічнік. Ура! А, трэба было выбраць, якой нема. Што зробіш? Зараз нічога. Яны ж гэта з іроніяй рабілі, таму наадварот. Ну так, окей, все. Уважливо читайте то, что написано мелким шрифтом. Мюзикл, з якої назви вийшов. О! У галоўнай ролі якога быў Георгій Калдун. Купалінка – нью. Паўлінка – нью. Журавінка – нью. Там у галоўнай ролі быў Георгій Калдун і некалькі туркаў, граючых у боулінг. То? Такі жарт пра журавінку. Там песня была «И я уже не успел до конца нарешаться тобой». Что-то там. Який ж Я праймовий така- був колдун у той часи. Да. Тэатральныя пастаноўкі, якія я ведаю, гэта толькі купалінка. І аб чым яна? Распавядзі мне, калі ласка. Не памятаю. І я уяўляю, што тэлебачанне ехала на гэтым хайп-трэйне і ўзяла знакамітую назву і зрабіла тэлеадаптацыю з Георгіем Калдуном. Журавель Сергей, мне падаецца, іграў. Фанасі. Там, ну, да, гэта быў, да, мюзикл на тэлеканале АНТ так давно гэта было. Ну, Паўлінка Нью. Ну, там была Паўлінка Нью. Гэта ж Паўлінка, вядомы твор. так, давай. Паўлінка. Карацей, твоя логіка абсалютна верная, але ўсё ж такі пастанова гэта не Купалінка, а Паўлінка. Гэта ж класіка Паўлінка. купалаўскага тэатра. Адказ Паўлінка.
Сомнения унимаем. Давай, Яно. Я хочу рядом с тобою быть, рядом с тобою быть. Є! Ура! А там яшчэ ў галоўнай ролі з ім была Паўлінку іграла непасрэдна з топліса дзяўчына, як жонка Галыгіна, вось. Топліса? Ага. Ура, Лера! На гэтых здымках я, верагодна, здымаўся ці ў масоўцы некай, ці працаваў у якасці там тэхніка крана-носчыка. І я спадзяюся, што недарэмна сюды прыйшоў. Наступным часам адгадваем румынскія песні. Нават Жэня ў курсах. Та класны быў год, не? Ну, у тых умовах, у якіх мы ёсць, ну трэба ж неяк пазітыўна думаць. Шмат чаго да дрэннага было, але было сябры, шукайце кайф, там уже яго дзе нават і няма. Ну як жыць? Трэба ж пажыць крыху для сябе. Паважаю гаспадарства. Віншую з надыходзячымі святамі. Так? Зычым вам чаго? Настрою добрага. Так. Каб все у вас атрымалася, то бок, што вы там хаціце? Па працы там пайсці ўверх, здароўем заняцца, любоў сваю знайсці, што заўгодна, каб все у вас, сябры, было. Жадаем, каб усе ваши блізкія былі побач з вами. Здаровенькія. Так. І яшчэ, каб былі вашы каментары пад гэтым ролікам, так вы вельмі нас падтрымаеце. Ну і вось на гэтым канале можна сказаць, купляйце беларускае, падтрымлівайце беларускае, слухайце беларускае, глядзіце беларускае і абавязкова глядзіце падабайку і ставце вось гэтыя падабаечкі. З надыходзячымі святамі вас, нашыя даражэнькія, дзякуй, што з намі. Дарэчы, калі вы не ведалі, не так даўно канал Падабайка высветлілася, што ён Там стаў лепшым. лепшы новы YouTube праект і лепшы забаўляльны канал года. То ў 2 намінацыях? Так, адразу ў 2 намінацыях. А гэта ўсё чаму? Гэта ўсё таму, што спадарыня Ліза проста на сваім энтузіазме і без ніякіх грошай робіць для вас шчасце, цуд і свята. Вось, скажыце ёй, калі ласачка, дзякуй за гэта, ці задонатьце нармальную суму, каб яна магла працаваць далей. Класны ж канал атрымоўваецца. І вучыце беларускую мову, а то будзеце як я. Са святамі. З калядамі! З калядамі! Пуньк! Ну і да пабачэння ў новым годзе. Так, да пабачэння. 100 злотых у гадзіну каштуе студыя. Як мінімум. А яшчэ тыдзень монтажу. Тыдзень монтажу. Вось. І ганарар. Не трэба казаць, што ты мне плаціш ганарар.